Джон Коул адказаў на пытанне, калі прыедзе ў Беларусь. Расейцы знішчаюць Кірава-Пячэрскую лаўру. Беларусы часцей за суседзяў паміраюць ад сэрцава-судзенных захворванняў. Пра гэтыя ды іншыя навіны панядзелка павядзём найбліжэйшымі хвілінамі. Вітаю. Неўзабаве. Гэтак, адным словам, спецпасланнік прэзідэнта ЗША ў справах Беларусі Джон Коул адказаў на пытанне ў садсетцы X, калі менавіта ён прыедзе ў Беларусь. Раней Джон Коул у X заяўляў, што не скончыў працу ў вызваленні палітвязняў і прасіў не губляць надзеі. Разам з тым спецпасланнік Дональда Трампа не прыехаў у Менск у траўні, калі Беларусь наведваў амерыканскі прапаведнік Фрэнклін Грэем. Апошні раз Коул быў у нашай краіне ў сакавіку. Тады пасля ягонай сустрэчы з Лукашэнкам на волю выйшлі 250 палітвязняў. Усяго адміністрацыя Дональда Трампа паспрыяла вызваленню больш як 500 беларускіх вязняў. Дзіўная актыўнасць у тэлеграм-акаунце зніклага Анатоля Котова, зарэгістраваным на польскім нумары тэлефона. Той раптоўна зрабіўся актыўным, а праз 3 хвіліны яго выдалілі. На гэта звярнуў увагу кіраўнік фонду Buy Help Алексей Лявончык. Паводле Лявончыка гэта выглядала падазроным, бо ў Котова была падвойная аўтэнтыфікацыя. Калі ж гэта быў усё ж не Котаў, незразумела, чаму ён адразу выдаліў акаунт. Супрацоўнік фонду спартовай салідарнасці і былы лукашэнкаўскі чыноўнік і дыпламат Анатоль Котаў знік летась у жніўні. З Польшчы, дзе ён жыў пасля 2020 года, ён выехаў у Турцыю. А гэтую краіну пакінуў праз порт Трабзону ў незразумелым кірунку. У Беларусі Котава завочна прысудзілі да 12 гадоў зняволення паводле палітычных артыкулаў. У выніку расійскай атакі на украінскую сталіцу на тэрыторыі Кіева-Пячэрскай лаўры, адной з галоўных праваслаўных святыняў, успыхнуў пажар. Пасля беспасярэдняга трапляння ў аб'ект сусветнай спадчыны ЮНЕСКА агонь ахапіў дах старажытнага Успенскага сабору. Плошча пажару склала каля 800 квадратных метраў. Пакуль ратавальнікі тушылі агонь, манахі і работнікі музея разгарнулі тэрміновую эвакуацыю рэліквіяў. З пашкоджанага сабору выносілі старажытныя абразы і каштоўныя богаслужбовыя прадметы. Адначасова загарэўся і суседні будынак мастацкага арсеналу. На дадатак ад абстрэлу пацярпела і нацыянальная кінастудыя імя Даўжэнкі, знішчаная старэйшая касцюмерная калекцыя ўкраіны. Агулам ва ўсім Кіеве зафіксаваны траплянні па 16 лакацыях. Гэтая начная атака забрала жыцці 4 чалавек, яшчэ прынамсі 30 атрымалі раненні. Трагедыя ў Нароўлі. Там, у прыватным доме, на пажары загінулі 3 асобы, у тым ліку 2 дзяцей. Усё адбылося ўначы. Ратавальнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў па прыбыцці на месца здарэння заспелі ахоплены агнём дах будынку і веранду. Яны дапамаглі выбрацца з дому 4 асобам. Ад атрыманых цялесных пашкоджанняў 73-гадовая жанчына памерла на месцы здарэння. А ейная 5-гадовая праўнучка і 10-гадовы праўнук па дарозе ў больніцу. Яшчэ адно дзіця, 7-гадовага хлопчыка, у цяжкім стане даставілі ў рэанімацыю. Да прыезду ратавальнікаў відавочцы паспелі дапамагчы выбрацца з дому старэйшаму дзіцяці і дзядулю. Цяпер псіхолагі надаюць дапамогу сваякам загінулых, следчыя выяўляюць прычыну трагедыі. У Бабруйску ў дарожна-транспартавым здарэнні пацярпела 12-гадовае дзіця. На скрыжаванні вуліцаў Ракасоўскага і 50-гадовы ЛКСМ на яго здзейсніў наезд кіроўца аўтамабіля «Тойота». Хлопчык рухаўся на ровары па рэгуляваным пешаходным пераходзе на дазваляльны сігнал светлафора. Дзіця з траўмамі даставілі ў больніцу. Яшчэ адное ДТЗ з дзіцёнкам адбылося ў Мазыры. Там матацыкліст збіў з ног дзяўчынку, якая пераходзіла нерэгулярны пешаходны пераход з дзіцячым вазком. 25-гадовая дзяўчына атрымала цяжкія траўмы. Яе тэрмінова шпіталізавалі. Афіцыйнай інфармацыі пра стан здароўя немаўля няма. А ў Менску на скрыжаванні вуліцаў Чкалава і Варанянскага адбылося лабавое сутыкненне легкавікоў «Джылі» і БМВ. Прычынай здарэння сталіся паводзіны кіроўцы аўта кітайскай вытворчасці, які надумаў павярнуць налева на забараняльны сігнал светлафора. 18-гадовую пасажырку БМВ даставілі ў шпіталь. Беларусы паміраюць ад сэрцава-судзенных захворванняў у 3,5 разы часцей за немцаў і ў 2 разы часцей за палякаў. Гэткія высновы утрымлівае незалежны аналіз стану беларускай аховы здароўя, падрыхтаваны групай актывістаў незалежнага прафсаюзу медыкаў пад кіраўніцтвам намесніка прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету Станіслава Салаўя пры спрыянні фонду медычнай салідарнасці Беларусі «Баймедсол» і медыяпраекту «Белыя халаты». Розніца ў смяротнасці тлумачыцца тым,
што ў Беларусі значна радзей праводзяцца сучасныя кардыялагічныя працэдуры, неабходныя для дыягностыкі і лячэння цяжкіх сэрцавых захворванняў. Каля траціны пацыентаў з інфарктам міякарда па-ранейшаму не маюць доступу да лячэння, якое ў краінах Еўразвязу ўжо даўно зрабілася стандартам. Менская фітнес-трэнерка Паліна Загурская зрабілася антызоркаю соцсетак. Здымаючы відэа для ўласных соцсетак у трэнажорнай зале, яна зафіксавала наведніцу і выклала ролік з абразлівым подпісам, назваўшы дзяўчыну ў кадры, цытата, страшную. Публікацыя выклікала шквал абурэння. Карыстальнікі раскрытыкавалі блогерку за непрафесіяналізм, а некаторыя кліенты прызналіся, што сышлі з зала менавіта праз гэткія здымкі, што ўвесь час ладзіла трэнерка. Кіраўніцтва фітнес-цэнтру паабяцала разгледзець забарону на камеру ў залах. Загурская выдаліла пост і выбачылася. Аднак, калі хваля асуджэння не сцішылася, трэнерка пачала скардзіцца на цкаванне і нават прыгразіла суіцыдам. Карыстальнікі ў шчырасць блогеркі не паверылі, назваўшы гэта спробаю зрабіць сябе ахвяру. У Беларусі выставілі на продаж унікальную памятную манету «Беларускі балет» 2014 года выпуску з афіцыйным наміналам у 1000 рублёў. Пры гэтым пакупніку давядзецца за яе заплаціць астранамічную суму ў амаль 460 тысяч долараў. Такая касмічная цана тлумачыцца эксклюзіўнасцю. Манета адчаканеная ў Нямецчыне з золата найвышэйшай пробы. Важыць больш за 155 грамаў, а яе сусветны тыраж складае ўсяго 49 экземпляраў. Паводле словаў прадаўца, увесь тыраж адразу прадалі за мяжу. Таму нават для большасці айчынных калекцыянераў пабачыць гэты рарытэт на свае вочы – вялікая рэдкасць. Гандбольны клуб «Мяшкоў Берасце» стаўся пераможцам Сэха-лігі. У фінальным двубоі, што прымаў Берасцейскі палац спорту «Вікторыя», гаспадары пляцоўкі вырвалі валявую перамогу ў піцерскага «Зеніту». У першым тайме берасцейцы саступалі з розніцай ў 6 мячоў, аднак здолелі пераламаць хаду сустрэчы і выйгралі матч з лікам 24-22. Гэты трафей Сэха-лігі стаўся трэцім у гісторыі берасцейскага клубу і дазволіў камандзе аформіць так званы залаты дубль. Раней мяшкоўцы вярнулі сабе тытул чэмпіёнаў Беларусі. Дадамо, што бронзавыя медалі міжнароднага турніру таксама дасталіся беларускаму клубу. Сталічны СКА у овертайме адолеў стаўрапольскі «Віктар». Пра далейшае развіццё падзеяў о 19-й гадзіне павядуць мае калегі ў выпуску аб'ектыву і студыі «Белсат». Заклікаю вас падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пакінуць каментар пад гэтым відэа ў YouTube. Ваша актыўнасць – гэта падтрыманне незалежнага слова і нашай працы. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры «Белсату».